Упражнение выполнить. Все, крутишь, крутишь, крутишь. Встать! Вперед! Затрыманне умоўнага парушальніка дзяржаўнай мяжы – адзін з абавязковых практычных іспытаў для будучых пагранічнікаў. Прыёмам абясшкоджвання ўзброенага злачынца на курсах па рукапашным баі гэтых юнакоў вучылі з моманту армейскага закліку. Сёння гэта хоць і жыццёва неабходны, але далёка не адзіны набыты навык, які спатрэбіцца байцам на працягу ўсёй іх далейшай службы. Сегодня завершается основной и, наверное, самый главный этап в обучении военнослужащих нового пополнения по программе «Инспектор». Сегодня наши военнослужащие получили и закрепили основные теоретические знания в вопросах организации пограничной службы, приобрели практические навыки несения службы во всех видах пограничных нарядов, ну а также вопросы, связанные с общевойсковой подготовкой. Это элементы тактической подготовки, огневой подготовки, идеологической подготовки. Неабходная падрыхтоўка – гэта адначасовае вывучэнне тэорыі і авалоданне практыкай. Ад паняцця дзяржаўнай мяжы і ведання ўсіх службовых рытуалаў да абавязковага засвойвання навыкаў следапытства і выяўлення паветранай мэты. Асобным прадметам, які здаюць вайскоўцы, з'яўляюцца вучэбныя стрэльбы. Яны праходзяць на вучэбным палігоне Пінскага раёна. Нарушитель! Колено, огонь! Усяму гэтаму 180 новабранцаў з Брэсцкай і Мінскай абласцей вучыліся на працягу 2 месяцаў. За гэты час не толькі веды былі набытыя, але і прыйшло ўсведамленне свайго будучага прызначэння на 1,5 гады. Сразу хотелось, чтобы 1,5 года не прошло просто так. И когда сказали то, что буду пограничником, ну, скажем так, обрадовался. Ну, я попал туда, куда я хотел. Это маневренное, то есть ездить с различные командировки, побывать на всех заставах. Скажем так, увидеть всю границу полностью. Как человек с высшим техническим образованием не могу отметить тот факт, что здесь, в погранвойсках, ребята проходят не только высокую физическую подготовку и огневую, но также ребят готовят на достойном уровне научно-технической деятельности и идеологической. Ужо з наступнага тыдня гэтыя юнакі працягнуць службу па-за вучэбкай. Каля 50 вайскоўцаў зоймуць пасады інструктараў у падраздзяленнях Пінскага пагранатрада, які абараняе дзяржаўныя рубяжы на мяжы 5 раёнаў вобласці. Частка з іх застанецца несці службу ў падраздзяленнях забеспячэння пагранатрада. Астатнія вайскоўцы адправяцца ў розныя ваенныя вучэбныя цэнтры Беларусі, дзе набудуць прафесіі вадзіцеля, кінолага альбо спецыяліста сродкаў аховы дзяржаўнай мяжы. Іх навучанне будзе доўжыцца ад 3 до 5 месяцаў, пасля чаго яны працягнуць службу ў пагранатрадзе. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».